Прагні пригодаў. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 24 сакавіка міністр замежных спраў Беларусі Владимир Макей даў інтэрв'ю тэлеканалу Еўраньюз. Нагадаю, за дзень напярэдадні дня святкавання Дня волі. З'явілася інтэрв'ю гэтае толькі вось зараз, тым не менш мы там вычыталі шмат такога, што хацелася б абмеркаваць з экспертамі, таму што як дыпламат сапраўдны спадар Владимир Макей на штосьці, на нейкія пытанні адказаў толькі такімі намёкамі, абазначыў тренды, як любяць казаць, але нічога канкрэтнага не патлумачыў. Таму, можа быць, эксперты дапамогуць разабрацца. Мае сённяшнія эксперты – гэта кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўген Прыгерман і філосаф, метадолог, кіраўнік агенцтва гуманітарных тэхналогій Владимир Мацкевич. Добрый день, шановные гости. Прывітанне. Ведаеце, пра такія агульныя ўражанні. Я, калі чытаў гэта інтэрв'ю ў тэкставым варыянце, звярнуў увагу, што спадар Макей вельмі часта ўжывае такое слово, як павольна, паступова, каб дасягнуць пэўнага прагрэсу. У мяне склалася ўражанне, што і ўся наша знешняя палітыка будуецца і грунтуецца менавіта на такіх вот фактарах: павольна, грунтоўна, паступова. Ці я памыляюся, спадар Владимир? Ну, там яшчэ ёсць такое слово, як стабільнасць, пра якую ён таксама казаў. Я думаю, што тут все залежыць ад таго ракурсу, які мы выбіраем для разгляду гэтых пытанняў. Паступова і павольна можа значыць з іншага ракурсу праз не хачу, як па-беларуску кажучы. Да? То бок мы рухаемся, але ж рухаемся не самі, не з уласнымі сваімі высілкамі, а нейкія працэсы, тренды ў свеце вымушаюць нас рухацца, ці нас рухаюць. І ў гэтым сэнсе павольнасць гэта не суб'ектыўна актарская дзейнасная пазіцыя Беларусі. Гэта рэагаванне на тое, што нас кудысьці прасунулі. Яўген, ўсё ж такі вымушана, вот гэта стыль нашай знешняй палітыкі, ці павольна гэта таму, што так вот вымагаюць сітуацыя? Павольна таму, што у тых умовах, якіх мы існуем. Я думаю, што наўрад ці ёсць нейкая іншая стратэгія паводзінаў. То бок я не ведаю, адкуль насамрэч Владимир узяў гэты тэзіс пра тое, што калі павольна, то гэта не актарскі суб'ектна. Я думаю, што якраз такі наадварот. Таму што калі б нас нехта прымушаў, гэта якраз такі быў бы стымул. І адзінае магчымае выйсце з прымушэння было б якраз такі рухацца ці ў той бок, ці ў іншы не павольна. Якраз такі, калі мы бачым на шмат якія краіны ў гісторыі, калі нехта іх кудысьці прымушаў, вось тады звычайна пачыналася вось гэтае кроканне, скоканне з аднаго боку да іншага, з адной крайнасці да іншай крайнасці. Так што я тут не бачу адсутнай суб'ектнасці нейкай. З іншага боку, я насамрэч і крыху здзіўлены, Зміцер, што ты кажаш, што вось тут нейкія такія цікавыя тэзісы. Мне здаецца, і Макей, і іншыя тут кіраўнікі краіны пра гэта ўжо кажуць колькі гадоў, і нават так выглядае, што гэта вось такая пэўная такая галоўная стратэгія краіны адбываецца. Памятаеце яго выраз пра тое, што па Адзесе гуляют постепенно, да? Вось прыблізна ў гэтым жа ракурсе ён казаў Еўраньюз. Я просто хацеў дакладніць, што гэта вот менавіта наш стыль такі знешняй палітыкі. А давайте разглядзім на гэты конт некаторыя канкрэтныя выказванні Макея. Напрыклад, высвятляецца, што спадар Макей услед за прэзідэнтам добра ставіцца да нашай гісторыі і да БНР. Але ж пры гэтым гаворыць, што нам шмат што невядома, мы шмат што не высветлілі пра гэта, не дамовіліся. Вось цікава, 20 колькі ўжо год, 27 год існуе незалежная Рэспубліка Беларусь. І міністру іностранных справаў, замежных справаў і прэзідэнту да сённяшняга дня невядома, як ставіцца да вельмі істотнага і амаль галоўнага ў гісторыі нашай дзяржаўнасці
факта, да, мерапрыемства, падзеі. А што замінала 27 год гэта зрабіць? Тым больш, што насамрэч усё зроблена. Ну, ўсё не ўсё, гісторыя ніколі не вычарпальная, але ж тым не менш незалежнымі гісторыкамі, аматарамі гісторыі, прафесійнымі гісторыкамі даследавана гэтая падзея і гэты перыяд вельмі і вельмі добра. А міністру замежных спраў невядома. Потым другая рэч, напрыклад, тое, што немагчыма заснуць у Савецкім Саюзе, а прачнуцца ў незалежнай дзяржаве. Ну, 27 год прадзіраць вочы і прасыпацца, ці не занадта павольна? І хто мог бы нас падштурхнуць прачнуцца? Гэта трэба рабіць самім, але ж улады не робяць гэтага. І нічога не робяць ні для дэсаветызацыі, ні для пазбаўлення ад вось гэтай савецкай спадчыны, ад савецкай версіі гісторыі пра тое самае БНР там, і устаўныя граматы там, і так далей. У гэтым сэнсе павольнасць, ну, калі не падабаецца слова, што гэта вымушаная павольнасць, вымушаная не ў тым сэнсе, што хтосьці штуркае. А вось я вымушаны, напрыклад, быў зняць апошнімі днямі зімовую вопратку. Не таму, што мне хтосьці прымусіў, но таму, што надвор'е змянілася. Так і тут. Ну і яшчэ адзін момант тады можна закрануць. Гэта тое, што, ну, напрыклад, Макей кажа пра тое, што ён глядзіць, бачыць, і беларусы бачаць адмоўны досвед суседніх краінаў. Ну так, мы бачым адмоўны досвед, памылкі некаторыя там літоўцаў, палякаў, украінцаў, але ж трэба бачыць і станоўчы досвед. А чамусьці нашыя ўлады бачаць толькі адмоўны досвед і не бачаць прагрэсу у той жа ўкраіне, у Літве, у Эстоніі і так далей. Так што тут, ведаеце, пра суб'ектнасць, я думаю, што я менавіта дакладна сказаў. Евген, есть что адказаць? Калі мы пачнем нейкую тэарэтычную гутарку, Владимир прадстаўляецца звычайна як метадолог, то, канешне, як метадолог ён мусіць ведаць, што усе мы існуем у нейкай сацыяльнай ці палітычнай ці міжнароднай рэальнасці. Ну, таму усе метадолага, што яны павінны ведаць, так? Хутчэй за ўсё павінны ведаць, так. Таму справа ў тым, што, ну, мне неяк дзіўна падаецца аналіз нейкіх міжнародных падзеяў з пункту гледжання, ці мы жывем у ізаляцыі і робім нейкія такія свае рухі, хутчэй за ўсё тое, што Владимир называе суб'ектнасцю, і нейкая іншая сітуацыя, калі нас нехта вымушае нешта рабіць. Но ніхто не вымушае вывучыць гісторыю БНР. Гэта трэба рабіць самім. Я ж вас не прыбіваў. Таму усе дзяржавы, усе людзі, калі яны адэкватна жывуць і рэагуюць на знешняе жыццё, у тым ліку краіны рэагуюць на сусветную палітыку, яны рэагуюць такім чынам, што іх дзеянні так ці інакш з'яўляюцца адказам тых працэсаў, якія адбываюцца. Як унутры краіны ў нашым дадзеным выпадку, так і звонку. Цяпер, што тычыцца вось гэтых паступовых гульняў, там ходзім паступова, не паступова, вывучаем БНР і гэтак далей. Но ведаеце, тут жа проста калі Владимир распавядае нейкую такую лагічны ланцужок, так гэта той ланцужок, які існуе ў яго ў галаве. Хутчэй за ўсё такі ж ланцужок, ці вельмі блізкі існуе і ў маей галаве. Але ж справа ў тым, што ў большасці грамадства такога ланцужку няма. А хто там вінаваты ў гэтым, не вінаваты, гэта, канешне, іншая справа. Але ж вы проста, калі хочаце інтэрпрэтаваць нейкія канкрэтныя словы і дзеянні там таго ж Макея сёння, то проста не трэба забывацца на тое, што такіх, як мы з вамі, ці там вы і вашыя паплечнікі, іх, ну, мізер у грамадстве. А для іншых людзей сапраўды факты невядомыя ўвогуле, што такое БНР, гэта зусім невядомая рэч. І калі у пэўны час гісторыя з БНР была зробленая фактарам палітычнай барацьбы і прыватызаваная тымі, хто фактычна займаўся не палітыкай, а нейкім такім дысідэнцтвам з мэтаю проста на сябе перакрыць там розныя патокі рэсурсаў і гэтак далей, то звычайна ёсць шмат людзей, у тым ліку ў дзяржаве, якія рэагуюць адпаведна на вось гэтую тэму. І дзеля таго, калі вы сапраўды хочаце прасоўваць гэтую тэму і дапамагаць тым людзям у дзяржаве, якія зацікаўленыя ў прагрэсе, то трэба не разважаць пра тое, што вось там яны дурні ці нешта не вывучылі, ці ідуць на нейкія такія захады, якія іх нехта вымушае рабіць. А думаць пра то, як дапамагчы гэтым людзям рухацца ў правільным накірунку. Таму што я вось не казаў у гэтай студыі, ўжо яшчэ раз магу паўтарыць. З маіх назіранняў, сярод беларускіх дзяржаўных служачых, людзей, якія усведамляюць, разумеюць і хочуць рухаць краіну ў тым накірунку, прыблізна ў якім хочаце гэта рабіць вы, Владимир, іх куды больш, чым у грамадстве.
І таму трэба проста не забывацца вось на гэта вельмі маленькі фактар, які інтэлектуалы вельмі часта забываюцца, што ёсць нейкае такое вось грамадства, якое жыве крышачку іншым жыццём. Давайте крыху, можа быць, працягнем, бо мы зацыкліліся на гэтым, а шмат чаго іншага цікавага сказаў Макей. Мне вот цікава, скажем, ён адзначыў, што за 2 апошнія гады пасля зняцця санкцый з чыноўнікаў беларускіх, ну, з Беларусі, як кажуць, ужо образна, хаця это не на Беларусь было накладзена, але тым не менш. З 16 года мы дасягнулі больш, чым за апошнія 20 гадоў. А што канкрэтна? Вот, скажем, Макей на гэтае пытанне вот уцямна для мяне не адказаў, што за гэтыя 2 гады мы зрабілі больш, чым за 20 гадоў папярэдніх. Евген. У дачыненнях з Еўрапейскім Саюзам. Да, давай хаця бы на гэтым. Ну, самае галоўнае, што было дасягнута за апошнія гады, гэта тое, што паўстаў нейкі нармальны перамоўны працэс. І фактычна ён жа там кажа пра тое, што ад мегафона і дыпламаты мы перайшлі да больш такой класічнай звычайнай дыпламаты. Там, наколькі я разумею, шмат яшчэ пытанняў, якія не дазваляюць сёння зрабіць некалькі такіх знакавых крокаў, тое, што тычыцца і прыярытэтаў партнёрства, і вось гэтага пагаднення пра палягчэнне візавага рэжыму і пагаднення пра рэадмісію адносна і іншыя там некаторыя пытанні. Але ж ну, трэба прызнаць, факт застаецца фактам, што сёння якасць дыскусіі, якая адбываецца паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам, яна ну, прынцыпова іншая, чым тое, што было ты ж там 10-15 гадоў таму, ці нават, ну, можа, не да 2016 году. Мы бачым, што пэўная такая пазітыўная дынаміка, яна назіраецца недзе там спачатку, з канца 2012-2013 году. Але ж проста, зноў ж такі, каб вы разумелі, у пэўны момант склалася так, што адзінай увогуле магчымасцю дзеля таго, каб беларускія дыпламаты проста сустракаліся, мелі нейкія кантакты на вельмі нізкім узроўні, было вось тыя абставіны, што Беларусь з'яўляецца чальцом усходняга партнёрства. Калі б Беларусь не была чальцом усходняга партнёрства, у пэўны момант нават не было б нейкай нагоды дыпламатам сустракацца. Сёння не проста сустракаюцца, але ж ну, вельмі змястоўныя дыскусіі вядуць. Спадар Владзімир, ўсё ж такі вот шараговым і большасці грамадзян, пра якіх вот у папярэдняй частцы нашай размовы казаў Яўген, больш зразумела, калі яны за візы менш плацілі бы, каб гэтага дасягнулі, а не тое, што там перамоў стала больш у дыпламатаў. Вот вы можаце пералічыць тое, што чаго мы дасягнулі, ці мы не дасягнулі нічого за гэтыя 2 гады? Ну, ведаеце, я бачу не як там дыванны аналітык канапны, але ж як удзельнік працэсу перамоваў, кантактаў, стасункаў у ўсходнім партнёрстве. Я бачу сапраўды за апошнія гады, ну асабліва за апошнія, напэўна, 2 гады, велізарныя змены ў стасунках паміж Беларусю і Еўразвязам. Але ж у мяне на гэта свой погляд. І калі Макей і, скажем, Прыгерман кажуць, што гэта дасягненні, я кажу, што гэта страты. Бо чаму страты? Бо сапраўды шчыльнасць кантактаў павялічылася, але ж за кошт выключэння грамадзянскай супольнасці з гэтай камунікацыі. І вось тут я ўжо там казаў нейкам інтэрв'ю, што Макей лукавы чалавек, хітры чалавек, і тое, што ён гаворыць, утрымлівае ў сябе значную частку праўды, але ж трохі падаецца это ўсё не такім чынам. Вось глядзіце, што зрабіў Макей, пачынаючы з 2010 году. Давайте мы перервемся на невеличкую паузу, короткий выпуск новинов, и потом протягнем с вашего менавіта... давайте, бо это істотно. Так. Да, безумовно. Мы перервемся на невеликую паузу. Евген Прыгерман, Владимир Мацкевич. Обмярковываем интервью Владимира Макея. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 15:20 у Беларусі. Добрый дзень. Про мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Міністр замежных спраў Беларусі Владимир Макей 24 сакавіка адказаў на пытанне журналістаў еўрапейскага тэлеканала Еўраньюз. На мінулым тыдні ў праграме «Інсайдерс» на гэтым тэлеканале з'явіўся кавалак інтэрв'ю з Макеем. Заснуць у Савецкім Саюзе, а прачнуць... We cannot go to bed in the Soviet Union and wake up in the totally European democratic
democratic state. Немагчыма легчы спаць у Савецкім Саюзе, а прачнуцца ў цалкам еўрапейскай дэмакратычнай дзяржаве. Гэта не значыць, што мы не хочам вучыцца. Але давайце разглядаць сітуацыю ў больш шырокім кантэксце. Сёння мы задумваемся над магчымым змяненнем Канстытуцыі. Сітуацыя і ў Беларусі, і вакол яе змянілася. Паўстала шмат новых абставінаў. У дачыненні да пытанняў бяспекі украінскі крызіс. Менавіта таму Беларусь хоча рухацца наперад асцярожна, не парушаючы стабільнасць у грамадстве. Would like to move forward very cautiously in order to maintain this stability in this society. Заявіў замежным СМІ Макей, каментуе інтэрв'ю міністра замежных спраў кіраўнік агенцтва гуманітарных тэхналогій Уладзімір Мацкевіч. Заснуць у Савецкім Саюзе, а прачнуцца ў незалежнай дзяржаве. 27 год прадзіраць вочы і прасыпацца, ці не занадта павольна? І хто мог бы нас падштурхнуць прачнуцца? Это трэба рабіць самім, але ж улады не робяць гэтага. Заявіў на хвалях Еўрарадыё спадар Мацкевіч. Дарэчы, размова наконт заяваў міністра замежных спраў Беларусі працягваецца на хвалях Еўрарадыё. А я дадам колькі словаў пра надвор'е. У Беларусі чакаецца цёплае надвор'е і практычна без ападкаў. Ужо заўтра ў дзённыя гадзіны ад 15 да 21 са знакам плюс. Заставайцеся з намі. Прагне прыгодаў. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Глядзець можаце гэты стрым на аккаунтах Еўрарадыё, ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мои сённяшнія госці Уладзімір Мацкевіч і Яўген Прыгерман. Мы абмяркоўваем інтэрв'ю міністра замежных спраў Владзіміра Макея, якое ён даў тэлеканалу Еўраньюз 24 сакавіка напярэдадні святкавання Дня волі. Я процитую пару сказаў с интервью Макея. Мы обновили диалог по правах человека с Европейским Союзом и Злучанными Штатами Америки. Может быть, вам вядома, что мы распрацавалі и приняли першы ў гісторыі сусветнай Беларусі нацыянальны план дзеянняў по правах человека, які быў падрыхтаваны ў цесным супрацоўніцтве з няўрадавымі арганізацыямі. Спадар Владзімір прымаў удзел у розных таких сумесных распрацоўках, розных праектаў, перамовах і гэтак далей. Тым не менш, прызнаючы, што вельмі шмат стала розных перамоў на розных узроўняў паміж Беларусю і Еўрапейскім Саюзам, Злучанымі Штатамі, спадар Владзімір кажа, што нечага міністр Макей не дагаворвае ці лукавіць. У чым жа ж? У чым лукаўства? Зміцер, я ўдакладню, што я сапраўды прымаў удзел у гэтых стасунках міждзяржаўных до 2013 года, до 2013 года, і назіраў, якім чынам спадар Макей, тады яшчэ на пачатку глава адміністрацыі прэзідэнта, разумеў, і я тады разумеў, і ён это разумеў, што грамадзянская супольнасць умешваецца ў стасункі дзяржавы з еўразвязам і з'яўляецца пэўнай перашкодай у гэтых стасунках, бо высоўвае нейкія патрабаванні, якія дзяржава на ўзроўні міністра замежных справаў ці непасрэдна адміністрацыі не хацела падмяркоўваць. А вось грамадзянская супольнасць іх высоўвае, патрабуе. І гэта зразумела зацягвае перамовы ці стасункі і перашкаджае. Асабліва яскрава гэта бачна было на грамадскім балонскім камітэце, які здолеў сарваць, скажем так, прыняццё Беларусі ў балонскі працэс без выканання асноўных грамадзянскіх ці дэмакратычных патрабаванняў, то бок акадэмічнай аўтаноміі універсітэтаў і акадэмічных свабодаў, на што улады хацелі зачыніць вочы, і нават еўрапейскія універсітэты ў балонскім працэсе маглі б закрыць на гэта вочы. Мы не давалі на гэта закрыць вочы, і таму гэта ацяжарвае перамовы. І гэта ўсе разумелі. І што тады робіць Макей? Ён стварае паціху, спачатку праз АКС, ён спрабаваў замяніць нацыянальную платформу ў стасунках з еўразвязам па
фармаце ўсходняга партнёрства на прызначаны ім вось гэты орган, гэтую грамадска-кансультацыйную раду. Потым, калі гэта не ўдалося, і мы таксама не зламалі гэты фармат, паціху ён пачаў вырошчваць свае НДА. Там, фабрики думкі, сінктэнкі, спачатку ствараючы штучныя, кшталту вось групоўкі там Шпакоўскага, Петроўскага, Цытадэль, вось гэтыя ўсе штукі, да? Імкнучыся выкарыстаць, напрыклад, там Юрія Шыўцова, такіх праўладных, але ж не на стаўках дзяржаўных аналітыкаў ці экспертаў там і так далей. Але ж спачатку гэта не вельмі атрымоўвалася, але паціху с таким гандлем, с прадстаўніцтвам Еўракамісіі тут, сваімі высілкамі, рознымі дзеяннямі дыпламатычнымі, ему ўдалося фактычна выціснуць усе незалежныя грамадзянскія арганізацыі з гэтага працэсу. І на сённяшні дзень за дыялог з грамадзянскай супольнасцю, там, па правах чалавека ці там па розных іншых накірунках удзельнічаюць абмежаванае кола экспертаў, якія, не ведаю, якім чынам там самі гэта прынялі рашэнне, ці там, не ведаю, іх падбухторылі. Вось адзін з іх тут прысутнічае, мой сабеседнік, ён можа удзельнічаць у гэтым дыялогу. А я не магу. Я вось, напрыклад, я спадзяюся, што меня запросяць на нейкі чарговы раунд беларуска-еўрапейскай каардынацыйнай групы, але ж дагэтуль, наколькі я ведаю, я ніколі не ўдзельнічаў, а вашы прадстаўнікі, там, і Улад Мацкевіч, Вялічка і іншыя рэгулярна там удзельнічаюць. Я, то бок, не зусім разумею, пра якую карцінку вы кажаце. І больш за то, я не зусім разумею, пра што вы кажаце, калі вы кажаце, што вось там да 13 года вы ў нейкіх міждзяржаўных стасунках удзельнічалі. Вы ні ў чым ніколі не удзельнічалі. І праблема ў тым, што вы зараз так ганарыцеся тым, што вы там тады нешта зарвалі, так вы тое, што вы зарвалі, вы проста назад адкінулі Беларусь, адкінулі перамоўны працэс, які з'яўляецца адзінай магчымасцю в умовах, калі ні грамадзянская супольнасць, ні апазіцыя ўвогуле не могуць нічога тут супрацьпастаўляць уладзе. Адзіная магчымасць рухацца наперад, гэта вось праз гэты механізм і развязу, сапраўды неяк думаць, як без канфрантацыі мы нешта можам рабіць. А калі вы сядзіце, разважаеце, што вось тут так гераічна нешта сарвалі, так вы просто тады кажыце, мы сарвалі і таму замарозілі гэты працэс. І таму нічога іншага добрага не адбывалася. Мяне перабілі, я не скончыў, да? В этом сэнсе срыв тычыцца толькі, скажем, мімікрыі, падману і камуфляжу. Балонскі працэс – гэта цалкам структураваная еўрапейская структура, у якой патрабуецца удзел аўтаномных і незалежных універсітэтаў. Далучэнне Беларусі без гэтай умовы – гэта парушэнне прынцыпаў балонскага працэсу, і дзяржава, Міністэрства адукацыі менавіта такім чынам і хацела гэта зрабіць. Гэта быў бы падман і беларускай акадэмічнай супольнасці, і ўсіх астатніх. Таму гэты зрыў не ёсць зрыў стасункаў ці ўзаемадзеяння еўразвязу і Беларусі. Гэта настойванне на тым, каб гэты працэс быў паўнавартасным. Настойваць можа толькі моцны. Калі у вас няма ніякай эмоцыі, нічога, усё, што вы дабіваецесь праз гэта дзеянне, гэта адкідванне краіны назад. Усё, што вы дабіліся, гэта тое, што 5 гадоў было страчана. І цяпер вы зноў хочаце рабіць гэта ж самае. Страчана таму, што ўлада магла зрабіць гэта адразу, яшчэ ў 13-м годзе. Хацелкі дзеля таго, каб улада нешта зрабіла, не працуюць. Гэта палітыка, Владзімир. Увесь час кажаце, што вы палітыка, і таму менавіта ў гэтай палітыцы, удзельнічаючы і праз сваіх калегаў там і так далей, я і разумею, што адбываецца. Калі глядзець на гэта толькі звонку, нічога зразумець немагчыма. У дадзеным выпадку стасункі ці дыялог на ўзроўні ўсходняга партнёрства праз інстытуцыі ўсходняга партнёрства, як то форум грамадзянскай супольнасці, сарваны менавіта тым, што замест яго высунуты, напрыклад, ваш мінскі дыялог. Куды ён высунуты, Владзімир? Бачыце, давайте па фактах. Я ж вам кажу, мінскі дыялог там яшчэ ніколі не ўдзельнічаў, прынамсі я. Я спадзяюся, што і не будзе ўдзельнічаць. Але ж іншая справа, хто сарваў усю грамадзянскую супольнасць у ўсходнім партнерстве? Вы ж скажыце, не хавайце сябе, вы і сарвалі яе. Вы памятаеце ўсе тыя канферэнцыі, калі людзі проста збегалі? Я-то памятаю. Таму што Мацкевіч быў там нейкім аўтарытарным чалавекам, такім жа, як ён кажа, з'яўляецца Александр Лукашенко,
які зрываў усё. І таму, Стварылі- калі вы ўжо хочаце размаўляць пра ўсе гэты працэс, то вы якраз такі адносіцесь да людзей, да того невялічкага кола людзей, якія ўсе гэтыя гады зрывалі перамоўны працэс з еўразвязам Вот. і зрывалі пэўны прагрэс тут унутры краіны. Евген, толькі рабіце паузы, да? Значыць, стварэнне іміджу там аўтарытарнага нейкага лідару, на гэта папрацавалі шмат хто. Але ж, тады вы самі сказалі вельмі істотную рэч. Патрабаваць можа моцны. Мы імкнуліся стварыць моцную Так вы так структуру. імкнуліся, што яна стала такой слабай, якой яна ніколі не была, Владимир. Мы імкнуліся стварыць моцную нацыянальную платформу, Ідзея. каб удзельнічаць у гэтым працэсе. Потым намаганнямі вас, вашых сяброў, быў створаны вось гэты дурацкі імідж аўтарытарнага кіравання. Вас запрашалі ў нацыянальную платформу. Калі я пабачу, што вы там робіце, я просто перестаў. Давайте абмеркаванне Мацкевіча і Прыгермана і грамадзянскай супольнасці вернемся да Макея. Да прыкладу, вот мне ўсё ж таки цікава. Спадар Макей кажа пра нацыянальны план дзеянняў па правах чалавека. Ён сапраўды існуе, але ўсе эксперты сцвярджаюць, што ён не працуе і наўрад ці запрацуе, хаця бы таму, што там не пазначаны тэрмін, да якога тэрміна, што трэба зрабіць, што мы абавязаныя зрабіць. Той же самае, спадар Макей кажа, у цяперашні час у парламенце створана працоўная група па тэме адмены смяротнага пакарання. У цяперашні час, наколькі я памятаю, гэтая працоўная група працуе там ужо гадоў 10. Ўсё ж таки, вот колькі мы будзем еўрапейцам расказваць пра гэтыя планы дзеянняў, гэтыя працоўныя групы, колькі вот это вот будзе пракатваць, пакуль яны будуць. Усе ж разумеюць, што гэта не працуе. Евген. Ну як вы все разумееце? Ось Евген не разумее. Дайце мне данесці яшчэ раз галоўны тэзіс. У палітыцы, у міжнароднай, у ўнутранай палітыцы не можа быць так, што нехта высоўвае нейкія патрабаванні, а нехта іншы больш моцны гэтыя патрабаванні выконвае. То бок ці то адзін іншага могуць прымусіць нешта выконваць, чаго ў нашай рэчаіснасці няма, ці то, калі мы сапраўды хочам рухаць наперад сітуацыю, а не просто там заставацца на сваіх пазіцыях, ці як шмат хто з апазіцыі заставацца просто адзіным. Акрамя слова прымусіць, вы ведаеце нейкія іншыя словы? Вось я і кажу, напрыклад, абмеркаваць спачатку. Вось, так вы ж не хочаце абмяркоўваць. Это вы не хочаце абмяркоўваць. Ну што за это самае? Макеевшчыну. Давайте Макеевшчыну тут не разводзіць, да? Так я прычым тут? Так вы ідзіце до Макея і прапановаць. Ну, конечно. Я зараз з прадстаўніком Макея тут размаўляю. Макей кажа, мы размаўляем з грамадзянскай супольнасцю, вось у асобе Прыгермана, это і ёсць грамадзянская супольнасць сёння. Ну давайте уже не будем. У гэтым інтэрв'ю. Что ён сказаў у гэтым інтэрв'ю? Пра Прыгермана і мінскі дыялог, што ён сказаў? Ён не сказаў пра мінскі дыялог, непасрэдна ён сказаў пра тое, што ў кантакце з грамадзянскай супольнасцю. А я прычым? Што такое грамадзянская супольнасць? Што это такое? Что такое? Это структуры, нейкія структуры, якім даручана, ці там яны маюць паўнамоцтва выказвацца ад грамадзянскай супольнасці. На сённяшні дзень... Гэта вельмі вузка, вы ж ведаеце, як метадолог, вы ж можете ведаць, што гэта вельмі вузка. Слухайте, только не вучыце метадолагаў, добра? Так а чаму вы тады хлусіце? Таму я кажу, што тое, што кажа Мацкевіч ці Прыгерман, гэта не голас грамадзянскай супольнасці. А вось калі нешта кажа нацыянальная платформа ці мінскі дыялог, гэта ўжо голас грамадзянскай супольнасці. Не ўпэўнены. А я ўпэўнены. Это адзін з маленькіх галасоў. Адзін з галасоў, так. І гэты галасы павінны ўлічвацца ў абмеркаванні. А калі Макей збірае толькі, дае магчымасць збірацца толькі тым людзям, якія яму падпяваюць, а? Вы про что кажете? Я не разумею. Давайте я патлумачу просто про імітацыю дыялогу з грамадзянскай супольнасцю. Стасункі з еўразвязам. Ёсць кантактная група, куды запрашаюцца на парытэтных асновах ад МЗС і ад еўразвязу прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. Я там дагэтуль ніколі не удзельнічаў. Вашы прадстаўнікі там заўсёды удзельнічаюць. Пра што вы кажаце? Добра, давайте яшчэ одну тэму. Ўсё ж таки, я так разумею, дыялог ёсць, але абмежаваны. Ёсць сімуляцыя дыялогу. Сімуляцыя абмежаванага дыялога. Яшчэ одна фраза спадара Макея, вот мне вельмі так вот цікава было ее прочитать. Не думаю, что Россия хотела б организовать у Беларуси что-нибудь подобное украинского сценару, что яны захочут так поступить. Признаем, что Россия виновата, признаем таким чином, что Россия виновата в украинском конфликте, докладней организовала его. Вот як читать это? Менавіта так и читать. Евген. Ну, я не бачу тут нічога новага. То бок ёсць факт, што Расія прыяднала, напрыклад, для сябе Крым. Як бы гэта усім вядомы факт, і ніхто яго ніяк не
тут адсоўвае. Больш за тое, мы ведаем, што пазіцыя Беларусі такая, што фактычна гэтае тэрытарыяльнае аб'яднанне, яно не прызнаецца. І я думаю, што трэба перапрашаць у Макея, што дакладна ён тут меў на увазе, але ж хутчэй за ўсё пра гэта ён і кажа, што там же ён адказвае, што мы спадзяемся, што у выпадку Беларусі Расія такім чынам свае праблемы вырашаць не будзе. Там же Расія афіцыйна кажа, што яна вырашала сваю праблему, таму што яна баялася там за рускамоўнае насельніцтва, за свае стратэгічныя інтарэсы. Вось глядзіце, Зміцер, менавіта так гэта і трэба разумець. Спадар Макей вельмі добра разумее, хто вінаваты ў гэтым канфлікце, хто што рабіў у ім. І Расія ў гэтым месцы пастаўлена менавіта на тое месца, на якім яна і стаіць, як той, хто ўмешваецца ў унутраныя справы іншай дзяржавы, Украіны. Але ж, глядзіце, Макей усё разумее, а мужыкі-то не знаюць. У гэтым сэнсе у дзяржаўных сродках масавай інфармацыі вось гэтае веданне Макея амаль ніяк не пазначанае. Тое самае, напрыклад, як пра смяротнае пакаранне. Нейкія групы створаныя ў парламенце, там дзесьці яшчэ, там і так далей, а потым гэтае пытанне выносіцца на рэферэндум. На рэферэндум выносіцца як пытанне для людзей, якія нічога не ведаюць пра гэтае абмеркаванне, якія не чулі аргументаў за і супраць, там і так далей. То бок недасведчаныя людзі на рэферэндуме будуць выносіць нейкае рашэнне. А чаму не пазнаёміць людзей з гэтым? Чаму не даць гэтыя ўсе абмеркаванні і спрэчкі ў сродкі масавай інфармацыі? Чаму клуб рэдактароў, напрыклад, на дзяржаўным тэлебачанні не абмеркаваў бы вось гэтую тэзу спадара Макея? І атрымоўваецца, што для еўрапейцаў яны это пачуюць, яны паглядзяць гэта інтэрв'ю, і яно будзе пазначанае там у аналітычных цэнтрах, там у дыпламатычных там розных месцах, там і так далей. А беларускае грамадства да сённяшняга дня так і будзе думаць, што там вінаватыя сепаратысты украінскія ў гэтым канфлікце і так далей. І што Крым там не прысавечаны Расіяю сваю, а пастаў расійскім рэгіёнам праз рэферэндум і так далей. То бок, не трэба дурыць народ. Калі вы хочаце сапраўды дыялогу, размовы, то трэба выносіць гэта праз сродкі масавай інфармацыі не толькі для грамадзянскай супольнасці і экспертаў, якія цікавяцца наўпрост гэтымі пытаннямі, а для ўсіх. За гэтае слово, безумоўна, спадару міністру рэспект, але ці пачытаюць, як сказаў спадар Владимир, а мужыкі не ведаюць, ці пачытаюць мужыкі інтэрв'ю міністра замежных спраў? Інтэрв'ю на Еўраньюс, напэўна, мала хто з мужыкоў пачытае, але ж іншая справа, я тут думаю, таксама крыху фантазіяй займаецца Владимир. Абсалютна відавочна, што ў інтарэсах Беларусі, калі мы ставімся да таго, што могуць быць нацыянальныя інтарэсы, каб было разуменне ў грамадстве менавіта таго, што як адбываецца ў рэгіёне. І калі мы сапраўды з вамі аналітычна падыходзім да таго, што дзяржава там намагаецца рабіць, і глядзім на контент там розных перадач, мы бачым, што там усё зусім не так проста, як казаў Владимир. Іншая справа, што тут? Мы ж з вамі аналізуем міжнародную палітыку, я думаю, што можна быць фантазёрам, а можна быць чалавекам, які разумее, што адбываецца насамрэч. Насамрэч, калі вы заўтра пачнеце распавядаць там некаторыя рэчы па тэлебачанні, то наступствы могуць быць вельмі такія непрыемныя і да Владимира, і для вас, Зміцер, і для мяне, так, і для ўсёй краіны. Вы не верыце, што можна казаць праўду па сродках масавай інфармацыі? Не, я просто кажу пра тое, што тая карцінка, якую вы намалявалі, яна, не адпавядае увогуле інтарэсам нават кіраўніцтва краіны, і б, яна не адпавядае таму, што ёсць. То бок праўда не адпавядае інтарэсам... Праўда, паслухайце, давайте папулізмам займацца не будзем. Праўда гэта што такое? Хавацца за складанасцю пытання? Не, праўда гэта што такое? Это тое, што Расія распачала агрэсію супраць Украины организовала. Вы гэта не чулі па беларускім тэлебачанні? Не, ні разу. Так паглядзіце лепей тады і будзем размаўляць тады. Я сам удзельнічаў у перадачу на беларускім тэлебачанні, дзе пра гэта я казаў, іншыя людзі казалі. Фармулёўкі могуць быць розныя, але ж проста Владимир, ён казаў, што ён тут аналітык не канапны, так, а ёсць яшчэ дыпламаты, якія не канапныя дыпламаты. Ім за свае словы адказваюць куды больш сур'ёзна трэба, чым Владимиру за яго словы. Так што просто не трэба тут нейкіх фантазій маляваць. Не будзем фантазій маляваць, працягнем у трэцяй частцы нашай праграмы. Владимир Мацкевич, Яўген Прыгерман. Працягваем абмеркаванне інтэрв'ю Владимира Макея, канала Еўраньюс. З вами Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
15:40 у Беларуси. Добрый день, при микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткий информационный выпуск новинаў. Старшыня Совета Республики Михаил Мясникович выказаўся наконт дэкрэта нумар 1 аб садзейнічанні занятасці насельніцтва. Ён быў падпісаны кіраўніком дзяржавы ў студзені, а на мінулым тыдні Совет міністраў патлумачыў, каго будуць адносіць да тых грамадзян, хто трапляе пад дзеянне дэкрэту. Стала вядома, што працаўладкаваннем дармаедаў зоймуцца спецыяльныя камісіі. Мясникович заявіў у інтэрв'ю телеканалу СТБ, што гэтыя камісіі будуць накіраваныя на тое, каб пабачыць чалавека. Комиссии районные, городские, областные, как правило, возглавляются председателями соответствующих советов. И самое главное, что вот эти комиссии – это индивидуальный подход. То есть не просто огульно как-то сказать, что вот вы там плохие, вы там что-то не сделали. То есть надо увидеть человека. А увидеть это могут через советы, через депутатов, которые работают рядом. Заявіў Михаил Мясникович. З 10 па 14 красавіка інспекцыі рассельгаснагляда разам з прадстаўнікамі беларускай ветэрынарнай службы правераць 10 беларускіх прадпрыемстваў вытворцаў прадукцыі жывёльнага паходжання. Таксама рассельгаснагляд уводзіць рэжым узмоцненага лабараторнага кантролю да прадукцыі 7 беларускіх прадпрыемстваў. Тым часам з'явіўся адрас электроннай пошты, на які можна дасылаць пытанні Александру Лукашенку. Вопрос номер 1 slimak.tvr.by. У бліжэйшы час кіраўнік дзяржавы збіраецца сустрэцца з журналістамі ў тэлестудыі Белтэлерадыёкампаніі і адказаць на пытанні. Прэс-служба Белтэлерадыёкампаніі адзначае, што чакае нават на самыя арыгінальныя пытанні. Заставайцеся на хвалях Еўрарадыё. Еўрарадыё. Першае рок-радыё Беларусі. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы працягваем з нашымі экспертамі Владзімірам Мацкевічам, Евгенам Прыгерманам абмяркоўваць інтэрв'ю міністра замежных спраў Владзіміра Макея, якое ён даў тэлеканалу Еўраньюз 24 сакавіка. Сказ, выказванне спадара міністра, якое выклікала бурнае такое абмеркаванне ў сацыяльных сетках, у прэсе і гэтак далей. Я цытую: «Сёння мы задумываемся над магчымым змяненнем Канстытуцыі. Сітуацыя і ў Беларусі, і вакол яе змянілася, паўстала шмат новых абставін, умоў, выклікаў, і мы павінны іх улічваць». Далей на удакладненне, што ж это за змена абставінаў, спадар Владзімір Макей расказвае пра пытанні стабільнасці, бяспекі, крызіс ва ўкраіне, узаемныя санкцыі паміж Расіяй і гэтак далей. І не адказвае на тое, якія ж гэта могуць быць змены ў Канстытуцыю. Мы тут сёння жартавалі на такую тэму, што павялічыць праз рэферэндум тэрмін прэзідэнцкі да 7 год і скажуць, што это наш адказ на канфлікт ва ўкраіне. Спадар Евген, що ж такі, ваше меркаванне, што стаіць за гэтымі словамі Макея? Чаму ён не адказвае канкрэтна? Чаму гаварыць пра рэферэндум, але не намекаць хаця бы, што можа быць вынесена на гэты рэферэндум? Я гэтак жа не ведаю, як і вы, але ж проста з нейкіх агульных назіранняў я думаю, што і ў Макея пакуль адказа на гэтае пытанне няма. Мы ўжо некалькі тыдняў ці некалькі месяцаў чуем гэтую такую на самом пачатку дыскусію пра тое, што вось патрэбны нейкі рэферэндум, нейкія змены ў Канстытуцыі, магчыма тыя, магчыма іншыя, ўжо Лукашенко, здаецца, пра гэта казаў. І наколькі я ўвогуле разумею вось такія працэсы тут у дзяржаве, яны могуць як бы запускацца з нейкім агульным такім пасылам, а потым ідзе ўнутрыдзяржаўная такая дыскусія. Тут, дарэчы, вось таксама пытанне, наколькі шырокая гэтая дыскусія можа быць, і наколькі тыя, каму ёсць што сказаць па-за дзяржаўнымі коламі, могуць да яе далучыцца менавіта праз нейкія свае добрыя прапановы, а не проста накідванне нейкіх ярлыкоў з абодвух бакоў. Але ж гэта іншая справа. Так я так думаю, што пакуль проста вось гэтая дыскусія пачалася і у нікога адказу на гэтае пытанне няма. Калі будзе прынята нейкае рашэнне, тады, напэўна, яго і агучыць. Спадар Владзімір, навошта, на ваш погляд, гаварыць на тэму, нічога не канкрэтызуючы і нічога, можа быць, нават не ведаючы адказаў на вот гэтыя пытанні, прычым на такім узроўні, як тэлеканал Еўраньюз. Вот які сэнс у такой размове? Мы нешта зменім, але што ніхто не ведае, і што з гэтага атрымаецца, мы таксама не ведаем. Ну, Зміцер, давайте разважаць на здаровым сэнсе, да?
Я б уже не прыцягваў сюды метадалогію, якую заўсёды вось мой субеседнік вучыць, што я павінен ведаць, чаго я не павінен ведаць. Але ж на здаровым сэнсе я не магу паверыць Макею, бо ведаю, хто такі Макей, што ён не ведае, якія змены падрыхтаваны ў Канстытуцыі. Я не верю Лукашэнку, які не ведае, ці гаворыць, ну, ён прынамсі не казаў, што ён не ведае, калі выступаў перад канстытуцыйнымі суддзямі. Я магу паверыць, што Ярмошына не ведае, якія змены будуць унесены ў гэту канстытуцыю, бо яе это амаль не тычыцца, яе задача іншая. А вось Макей і Лукашенко вельмі добра ведаюць, якія змены ўжо падрыхтаваны, але ж не гавораць. Бо, ведаеце, калі вынесці іх на агульнае абмеркаванне, то ў людзей выпрацавана будзе стаўленне да гэтых зменаў. Адмоўныя ці станоўчыя, хто падтрымае, хто не падтрымае, будзе спрэчка, будзе дыскусія. Ну, але ж, ведаеце, калі дыскусія будзе весціся такім чынам, як у Фейсбуку, напрыклад, ці там у каментах, да, то ад гэтай дыскусіі зразумела, што ніякага сэнсу не мае, да, такія дыскусіі. Дыскусія павінна быць узважанай, прафесійнай, ну, нармальнай дыскусіяй. І гэта трэба абмяркоўваць. Але ж у мутнай вадзе вельмі зручна лавіць рыбку, калі яна не ведае, куды яна патрапіць. Так і тут. І памятаеце, калі уносіліся змены ў Канстытуцыю на рэферэндуме папярэднім, то змест ці гэтыя змены былі надрукаваныя і агучаныя для грамадства пасля таго, як пачалося датэрміновае галасаванне. То бок людзі галасавалі за змены ў Канстытуцыі, якіх яны на ўласныя вочы не бачылі і не чулі, пра што гэта. Да? Ну, там у самым агульным выглядзе толькі. Так і тут, можа быць, зараз. Рыхтуецца грамадзянскае, ну, меркаванне нейкае грамадскае з нагоды таго, што Канстытуцыю трэба мяняць. А хто не ведае, што трэба мяняць? Праціўнікі сённяшняй Канстытуцыі ў версіі 96-го года, яны даўно гавораць пра гэта і абмяркоўваюць. Сапраўды сітуацыя змянілася, і не толькі вонкавая сітуацыя, там, ЕС, Расія, Украіна, там, і так далей. Змянілася вельмі істотна. Змянілася сітуацыя ўнутры краіны. Памянялася сацыяльная база падтрымкі рэжыму. Памяняліся эканамічныя стратэгіі і падыходы. Памянялася, ну, цалкам памянялася кан'юнктура, і ў гэтым сэнсе сапраўды Канстытуцыя сённяшняя утрымоўвае шмат такіх рэчаў, якія не адпавядаюць склаўшымся умовам. Напрошваецца гэтая рэч. Але ж гэта трэба рабіць грунтоўна і асэнсавана. Я не думаю, у меня няма такога стаўлення да рэжыму, што там дурні нейкія сядзяць, і яны пачынаюць рыхтаваць грамадзянскую свядомасць да зменаў, якія яшчэ не прапрацавалі. Усё прапрацавана. Ну, толькі ад нас гэта хаваюць. Ну так, але паколькі не ведае ніхто, што нават можа быць, і інсайдерскай інфармацыі ў нас няма ні ў каго, акрамя там нейкіх, можа быць, словаў пра той жа Ярмошына, якая казала, што хацела б, можа быць, змены выбарчай, там, пераход на там змешаную сістэму выбараў і так далей, пра тэрміны, якія Гайдукевіч прэзідэнцкія і парламенцкія казаў, але гэта ўсё абмеркаванне такое. Віламі па вадзе. Я пра іншае. Яўген, неаднаразова у інтэрв'ю таксама гаворыцца пра тое, што Беларусь свабодная ад канфліктаў краіна. Гэта сапраўды так, тут з гэтым не паспрачаешся. Але і ў выпадку, ну вот з 14-го года мы пра гэта гаворым. Ну, афіцыйны Мінск нагадвае ўсяму свету, што мы свабодныя ад канфліктаў, што мы тут донар стабільнасці і чого тут яшчэ? Да, і бяспекі. Колькі часу мы і на гэтай вот тэзе зможам яшчэ гуляцца? Ну, слухайце, Зміцер, гэта ж вось такое, я б сказаў, фейсбучна-медыйнае ўспрыманне сітуацыі. А калі мы аналізуем, чаму гэта робіцца, і чаму такі ухіл менавіта вось у гэтую нейтральную тэму, пасярэдніцкую, то гэта проста, ну, калі мы з вамі крышачку ведаем там тэорыю міжнародных адносін, гісторый, то гэта
абсолютно натуральные паводзіны для любой маленькой краіны, якая знаходзіцца паміж канфліктнымі бакамі. Сярэдняга памеру нават спадар Макей это адзначыў. Да, я вось апошнім разам на канферэнцыю Акадэміі навук таксама сказаў маленькая, так амаль што не быў падвергнуты нейкай абструкцыі. Но іншая справа. Але ж, дарэчы, у тэрмінах тэорыі міжнародных адносін, калі мы прафесійна кажам пра гэта, наша краіна з'яўляецца маленькая, таму што маленькая краіна гэта не тое, колькі яе насельніцтва, там памер тэрыторыі, ВУП ці там памер арміі, а гэта ці можа краіна самастойна фармаваць асабістае асяроддзе бяспекі ці не можа. Вось Беларусь відавочна гэтага рабіць не можа, і гэта абумоўлівае пэўныя дзеянні. І вось у тых, навукоўцы кажуць, структурных умовах, то бок у міжнароднай сітуацыі, якой мы сёння знаходзімся, адзіная магчымасць нам неяк мінімізаваць магчымасці быць уцягнутымі ў гэты канфлікт, які сёння нарошчваецца паміж захадамі Расіі, гэта менавіта вось усе гэтыя аб'яднальныя нейтральныя ініцыятывы. Менавіта таму гэта робіцца, а не таму, каб там спадабацца захаду ці ўсходу. Наадварот жа мы бачым, што вось пакуль гэта робіцца, наўпрост вось нельзя ж сказаць, што мы там заўтра выходзім з нейкіх там арганізацый, у якіх мы з'яўляемся чальцамі разам з Расіяй, таму стратэгія куды больш такая цяжкая. І тады яна выклікае шмат якіх пытанняў і з расійскага боку, і тут жа захад таксама, памятаеце, напрыклад, падчас апошніх вучэнняў гэтых захад 2017 таксама чаго толькі не падымаў на ўзроўні медыйных дыскусій і гэтак далей. То бок гэта вельмі цяжкая праца, але ж робіцца яна, падкрэслю, дзеля таго, каб забяспечыць уласныя патрэбы бяспекі Беларусі. І апошні тэзіс вось тут, каб вярнуцца да таго, з чаго мы пачыналі. Я думаю, што якраз такі вось пра гэта і трэба разумець, што мы з'яўляемся апошняй краінай без канфліктаў, і менавіта таму і патрэбны вось гэты марудны шлях у бок пэўных зменаў, як знешнепалітычных, так і ўнутры краіны. Таму што мы ўжо пабачылі, што якраз такі ў выніку хуткіх зменаў верагоднасць канфлікту тут і ў нас і падвышаецца. І, канешне, Беларусь, дзякуй Богу, гэта не Украіна, падзел грамадства не такі, хаця па некаторых пытаннях ён вельмі сур'ёзны. І дзеля таго, каб пазбегнуць вось нейкіх некантраляваных працэсаў у выніку гэтых хуценькіх дзеянняў там і крокаў у той ці іншы бок, вось і таму і важна гэта ўсё рабіць асэнсавана і не вельмі хуценька. Спадар Владимир, Макей кажа, што напірае на тое, што нам вельмі важнае супрацоўніцтва з Еўрасаюзам у эканамічнай сферы. Некалькі разоў на гэта звяртаю ўвагу, на які там таваразварот у нас з Еўрасаюзам і гэтак далей. А такое адчуванне, што палітычныя нейкія аспекты ўзаемадзеяння з Еўрасаюзам, яны калі і цікавыя афіцыйнаму Мінску, то дзе-то вот у 5-м, у 10-м калене, ці не так? Вот што найперш цікава? Ну, сапраўды, менавіта так. І гэта адчувалася яшчэ па згодзе Беларусі далучыцца да усходняга партнёрства. На першы план выносіліся менавіта эканамічныя аспекты. І гэта сапраўды першаступеннае пытанне дзяржаўнай бяспекі і ўвогуле нашай незалежнасці. Калі мы паглядзім вось на тыя нават лічбы, якія Макей узгадваў, про баланс, гандлёвы баланс паміж Расіяй і Еўрасаюзам. І калі мы памятаем 90-е гады, то пад 60% беларускага знешняга гандлю прыходзілася на Расію. Зараз амаль на 20% мы знізілі гэты момант, і думаю, што ў гэтым сэнсе узважанасць знешняй палітыкі Беларусі трэба хваліваць, і гэта сапраўды пэўнае дасягненне. Іншая справа, што можна там спрачацца па тэмпах, паскарэнні гэтага працэсу і так далей, але ж тут я не магу не пагадзіцца зноў жа з Еўгенам, у чымсьці, не магу не пагадзіцца, і з тым жа з Макеем, бо, ведаеце, мы маленькая краіна. Все ж таки, як бы там ни казалі, мы маленькая краіна, у першую чаргу па ўплыву на падзеі, якія робяцца нават у рэгіёне, і па сваёй, скажем, залежнасці. Мы не можем прыняць рашэнне перанесці нашу краіну пабліжэй да цэнтру Еўропы, там, скажем, на месца Аўстрыі там, ці Чэхіі. Мы вымушаны геапалітычна і гістарычна жыць на мяжы з Расіяю. Таму нам сам Бог, так бы мовіць, прапануе і раіць мець пазіцыю кшталту фінскай
фінляндскай палітыкі часоў вось халоднай вайны і моцнага Савецкага Саюзу. І ў гэтым сэнсе, якія прашэнні мы не прымалі ў эканоміцы і ў палітыцы, мы вымушаны абмяжоўвацца мастацтвам магчымага, што магчыма. І таму я магу ухваліць толькі в гэтым сэнсе знешнюю палітыку, накіраваную на баланс у тым месцы, дзе мы знаходзімся. І все мае супярэчанні, все мае закіды у бок палітыкі і Макея, і рэжыма, яны тычацца ўнутранай палітыкі. І калі мы глядзім на стабільнасць унутры краіны, то якім коштам яна дасягаецца? Яна дасягаецца коштам задаўлівання, замоўчвання усіх тых супярэчнасцяў, якія ёсць у краіне. І глядзіце, напрыклад, сапраўды, зараз зробленыя добрыя крокі ў пераарыентацыі беларускай эканомікі. Я маю на ўвазе ўнутраную сітуацыю. Скажам, стаўка не на сыравінныя і не на экспартныя з Расіі дарганосбітыя, а на той рэсурс, якім Беларусь сапраўды валодае. Чалавечы рэсурс і айцішны, прынамсі. Але ж гэта было дасягнута не бесканфліктна. І гэтыя канфлікты мелі сэнс. Той самы арышт Пракапені, адсідка, і іншыя вось гэтыя ўсе справы і так далей. У нас, калі б мы проста надавалі гэтаму сапраўдны сэнс, наша страна хоць не кіпіць, але ж блізкая да гэтага. Іншая справа, што баланс сілаў внутры краіны, ён такі, што можна ізаляваць, можна загнаць вось гэтыя моманты кіпення, напружвання у нейкія гета. Мы там і сядзім. Але ж рана ці позна трэба зразумець, што без дынамікі, без дыялектыкі, без канфлікта немагчыма развіццё, немагчыма рухацца наперад. Дзякуй вялікі, у нас, на жаль, заканчивается час. Евген, да вас кароткае апошняе пытанне. Інтэрв'ю давалася 24 сакавіка, напярэдадні Дня волі. Як вы лічыце, улада перайграла апазіцыю падчас Дня волі тым, што пляцоўку дала, дазволіла сцягі праводзіць? І Макей так это ўсё паказаў сваім інтэрв'ю, нагадаў пра гэта еўрапейскім слухачам. Я думаю, што насамрэч тут не зусім гэтыя тэрміны перайграла, не перайграла падыходзіць, таму што з боку тых людзей ад улады, якія сапраўды прасунулі гэтую ідэю, відавочна, сапраўды ёсць жаданне рухацца кудысьці наперад, і гэта не пытанне перайграць, гэта пытанне сапраўды нейкай кансалідацыі. Тое ж самае мы пабачылі сярод часткі апазіцыі, там таксама ёсць людзі, якія хочуць рухацца наперад. А потым і ва ўрадзе, у рэжыме, калі так казаць, так і ў апазіцыі ёсць людзі, якія наадварот хочуць застацца там, дзе мы 10 гадоў таму заставаліся. Ці перамаглі першая катэгорыя тых, хто хоча рухацца наперад, другую, можа ў пэўнай ступені так. Хаця тут зразумела, што былі розныя эксцэсы, і пакуль што казаць пра тое, што працэс нейкі зусім ужо эфектыўны, на жаль, не выпадае. Дзякуй вялікі. Будзем, падсумуем так, што гэта інтэрв'ю Макея стала сведчаннем таго, што мы павольна і паступова, але рухаемся да пэўнага прагрэсу. Дзякуй вялікі. Владимир Мацкевич, Евген Прыгерман былі сённяшнім у нашым сумесным эфіры Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм